Сябры, марш свабоды працягваецца. Мы знаходзімся ўжо ля СІЗА, дзе ўтрымліваецца, ну, я, шчыра кажучы, не ведаю, ці ўтрымліваецца тут палітычныя зняволеныя. Здаецца, нікога тут няма. Хаця ў Гомелі ўзбуджана крымінальная справа ў дачыненні да чалавека, які сцяг змяніў падчас маршу пратэсту, з флагштока зняў чырвона-зялёны сцяг і павесіў чырвона-белы. І яшчэ была інфармацыя пра затрыманне 16-гадовага хлапца, які нібыта кідаўся там нейкай кактэйлю Молатава ў амапаўцаў. І, здаецца, ён тут атрымліваецца. Ну, давайце паглядзім. Гэта вось месца, куды ў тым ліку прывозілі і тых, хто быў затрыманы і збіты падчас пратэстаў 9, 10, 11 жніўня. Тут, бачыце, людзі крычаць: «Кровь деньгами не отмоешь». Отмоешь, кровь деньгами не отмоешь, кровь деньгами не отмоешь. Выпускай! Вот бачыце. Ну вот тут некалькі соцень чалавек прыйшлі пад СІЗА. І, ну, вы чуеце, што яны крычаць. А каго трэба выпусціць? Хто тут утрымліваецца з палітычных? Еще раз. А хто тут утрымліваецца з палітычных? Это наша УРВД, ну, нашего Ну, чаму вы тут города. стаіце? Потому что мы хотим, чтобы политзаключенные, тех ребят, которые забрали, ни за что, можно сказать, забрали. Зразумела, дзякую. Скажыце, чаму вы прыйшлі пад СІЗА? Хто тут утрымліваецца? Ну, это такая акция против... волнуюсь. Против того, чтобы всех заключенных не только в Гомеле, но и везде, по всей Беларуси выпустили. Вот. Дзякую. Скажыце, што тут адбываецца? Чаму тут? Хто? Боремся за свою свободу, за свободу слова. Не, чаму менавіта пад СІЗА? Мы хотим, чтобы отпустили всех политзаключенных, которые были осуждены ни за что. Ну, яны яшчэ не асуджаныя. А, у сэнсе па адміністрацыйных справах, так? Административные справы, да. Я считаю, что нужно отменить все это и дать полную свободу слова. Дзякую. Сябры, я хачу нагадаць, што утрымліваецца па крымінальнай справе ў Менску, утрымліваецца на Валадарцы там ці нейкай іншай турме сябры ініцыятыўнай групы Святланы Ціханоўскай, давераныя асобы Юрый Уласаў, Таццяна Канеўская, Аляксандр Шабалін з Мазыра, Руслан Парфёнаў і Аляксей Колас. Таксама на ізалятары, не тут, а на ізалятары на Міжгародняй утрымліваюцца таксама актывісты, якім прысудзілі адміністрацыйны арышт. Ну, вот паглядзіце, людзі крычаць: «Хопіць біць людзей». Хватит бить людей! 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 Алена, я наколькі ты казала, што падчас затрымання ты ж тут была, да, на СІЗА. Ці цябе, ну, некалькі разоў ударылі, так? Нет, не здесь. Меня били по голове в Новобелецком РОВД. Ага. Какого это числа было? Это 10 числа. Ты когда тебя затрымалі, в РОВД тебя ударили, так? Да, в РОВД меня ударили. А, Алена Давыдова. Так. Жыве Беларусь! Спасибо. Скажыце, чаму? марш сюды завярнуў? Что? Чаму марш сюды завярнуў? Высказать свою позицию о том, что мы против того, что происходит непосредственно у нас в стране. Не забудем, не простим! Не забудем, не простим, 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 не забудем, не простим. Скажыце, чаму вы пад СІЗА прыйшлі? Чаму марш прайшоў пад СІЗА? Правды хотим, У СІЗА? Свободы хотим. От правительства. Еще? Дзякую. Наркоманы! Приветствую вас, лучшие люди нашего города! Ну, вось такая сімвалічная акцыя, такая вот салідарнасць з палітзняволенымі. Тут такая адбылася марш свабоды, павярнуў да СІЗА і выказаў сваё стаўленне да таго, што ўсё ж такі зараз дзясяткі людзей прызнаны палітычнымі зняволенымі і ўтрымліваюцца у турмах Беларусі у межах крымінальнай справы, нібыта стварэння там вулічных беспарадкаў, і яны зараз проста вот, ну, як бы знаходзяцца у заключэнні, і невядома іх лёс, і што з імі будзе, ды калі тыя суды будуць, а людзі ўжо месяцамі сядзяць у турмах. Так, гнилая бульба цэлы бурак псуе. Так, вось тут таксама ўжо палітычны плакат у нас мы бачым. Так. Вот это все вместе слилось. Пандемия. Ну вот людзі, бачыце, з ізалятара, яны ідуць да адпраўной кропкі, адкуль пачынаўся марш свабоды, і, напэўна, і крышачку там пастаяць, і ўжо самыя-самыя зацятыя пойдуць яшчэ адным колам. Вось. Паглядзіце, як гэта ўсё адбываецца. Ну вот мы бачым, людзі ідуць з-пад ізалятара, яны крычалі: «Не забудем, не простим». Конечно, тое, што адбывалася в этом ізалятары, тыя, хто не змясціўся ой, у этом СІЗА, тыя, хто не змясціўся ў ізалятары у Гомельскім, іх прывозілі ўжо сюды. Это тыя, хто быў затрыманы 9, 10, 11, 12 жніўня у Гомлі. Вот люди с СИЗО. Мы. Так і да. Сябры, ну вот калона ідзе да новага універмагу. Я нагадаю, што у нас спынілася гэта марш свабоды, які адбываецца ў Гомелі ўжо ў чацвёрты раз. І сёння ён надзвычай масавы, напэўна, такі самы масавы, які быў і самы першы. Шмат людзей вельмі выйшла, шмат, то есть і атмасфера такая і пратэст, і свята. І вельмі нагадвае, конечно, першамайскае свята, потому что, ну, і людзі падчас інтэрв'ю казалі, што пратэст супраць несправядлівых выбараў, гвалту, а свята адзінства беларусаў, тыя, хто выступае за перамены, і свята беларускага духа, свята, якое свята? Свята Перамогі, свята Свабоды. Так, людзі адказвалі, што вось такія у нас зараз шэсця і пратэст, і свята. Ну і бачна, відавочна, такі беларускі дух ва ўсім гэтым, нацыянальны дух. Няма тут ніякіх іншых сцягоў, апроч бел-чырвона-белых. Ну і вот таксама то, што я ўжо адзначала, што ў гэтай кампаніі вельмі багата тролінга і вот, напрыклад, зараз апаненты рэжыма крычалі, ну, не зараз, а наогул апаненты, ну, не апаненты, а тыя, хто за Лукашэнку, крычаць «за бацьку», а пратэстоўцы крычаць «сабачку». Вось. Ну і ўвогуле тролінга, сцёба, гумару хапае. Вот зараз на пад СІЗА, напрыклад, хадзіў чалавек і крычаў: «Наркаманы ёсць», усе крычаць: «Ёсць», «Прастытуткі ёсць, ёсць», там наркамаці, беспрацоўныя ёсць, ёсць. Ну, типа, вы лепшыя людзі нашего города. Вось, то есть тут таксама адметнасць этого процесса — сцёб, конечно. Вось мы бачым нават БССРаўскі сцяг. Нават не сучаснай Беларусі, а БССРаўскі сцяг. Мы крышачку пазней падыдзем, запытаемся нават гэты сцяг. Ну, але такіх сцяг он, ну, літаральна 1, 2, 3. Тут 99,9% толькі БЧБ сцягі. БЧБ просто, БЧБ альбо БЧБ з пагоняй. Ось калона, якая абышла от з гэтай кропкі у 2 гадзіны, а другой гадзіне дня стартавала гэты марш свабоды. Ён вот зараз колькі, я не ведаю, колькі нават зараз часу. Можа, мне нехта падкажа. Колькі зараз часу, Ілля? Так, зараз 17:30, значыць, гэты марш свабоды доўжыўся з 2 гадзінаў да 17:30, і нарэшце зараз ён прыйшоў зноў да сваёй адпраўной кропкі. Я думаю, што крышачку людзі тут пастаяць, як звычайна па традыцыі марш тут удзельнікі марша, удзельнікі пратэстаў становяцца на прыступкі, на ганку гэтага новага універмага, стаяць яшчэ з плакатамі і ўжо потым разыходзяцца. Але ёсць нават і тыя, якія пастаяць тут і зноў ідуць нейкай калонай, нейкімі групамі па гораду. Ну, гэта ўжо насамрэч даволі складана, ну, тыя самыя зацятыя ўжо, конечно, так робяць. Вось. Ну вот, як бачым, 3,5 гадзіны, так, два, три, четыре, пять, да. 3,5 гадзіны людзі хадзілі, яны прайшлі ад гэтай кропкі, пратэстоўцы прайшлі ад гэтай кропкі па Савецкай, абагнулі плошчу Леніна, прайшлі па праспекту Леніна, дайшлі да Прывакзальнай, там па вуліцы Перамога, і яны зайшлі на СІЗА, выказалі сваё стаўленне да таго, што зараз у турмах утрымліваюцца палітычныя зняволеныя, якіх рэжым набраў падчас выбараў і пасля выбараў, пасадзіў да выбараў і пасля выбараў. І зараз пратэстоўцы прыйшлі вось, прыйшлі на адпраўную кропку на універмаг, на супынак універмаг, і зараз бачыце, яны становяцца на прыступкі. Нам зараз аператар таксама это пакажа. Дзень добры, самі рабілі гэты плакат? Да. Чаму такі плакат? Потому что Лукашенко вор. Он мало того, что вор, он убийца. Он украл власть у народа. Он 26 лет лжет нам в глаза. Ни одного слова правды за 26 лет он не сказал. На его месте надо застрелиться. Дзякую вам. Ну вось бачыце, пратэстоўцы прыйшлі зараз на вось гэту пляцоўку, з якой яны і стартавалі 3,5 гадзіны таму. І зараз яны яшчэ тут пастаяць пэўны час. Вось, і са сваімі плакатамі, са сваімі сцягамі, конечно, людзі стаміліся ўжо хадзіць, але ўсё роўна, бачыце, не ва ўсіх імпэт знік, усё ж такі нехта дайшоў і да гэтай кропкі, яшчэ будзе тут знаходзіцца. Шкада, конечно, што няма магчымасці, ніхто не арганізаваў никакого мітынга. Ніхто не арганізаваў ніякага мітынга. Я думаю, што, конечно, знайшлось бы багата ахвотных выступіць у вольны мікрафон. Але, на жаль, ну, от мітынга не атрымліваецца арганізаваць. Я ведаю, што былі спробы арганізаваць мітынг, але вот адзін з арганізатараў гэтага мітынга, ну, у сэнсе падвесці апаратуру узмацняльную, мікрафон, але зараз адзін з арганізатараў, адзін з тых людзей, якія гэта планавалі і дамаўляліся, Васіль Палякоў, ён зараз знаходіцца, адбывае адміністрацыйны арышт у ізалятары. Вось. Так што это не надта лёгка зрабіць. Ну вось, здаецца, уже, ну, не. Бачыце, тут міліцыянты ёсць. Бачыце, шмат з'явілася беларускай мовы. І «ганьба» крычалі, ось зараз крычаць «далучайся». Конечно, недарэмна многія адзначалі, што гэты пратэст і, конечно, і пратэсты свята, і это свята беларускага духа, свята яднання беларускай нацыі, я б сказала, фармаванне беларускай нацыі, калі все-таки людзі ўсвядомілі сябе нацыяй, яны ўсвядомілі сябе сілай, сіла, якая можа ўплываць на працэсы, у тым ліку і палітычныя, якія адбываюцца ў нашай краіне. І все гэта адчуваюць, і, як мы бачым, атмасфера і свята, і пратэста, пратэста і свята. Ну, конечно, міліцыянты не застаюцца, яны знаходзяцца тут, але ніякіх дзеянняў яны не робяць, просто стаяць. Вот і вядзецца аператыўныя здымкі вядуцца. Это наш город! Это наш город! Это наш город! Это наш город! Ну, але нічога не. Ну, відаць, хутка пачнуць казаць у мегафон, што все незаконна. Это наш город! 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 Ну, от мы бачым, да, з аднаго боку стаяць міліцыянты, а з правага боку стаяць пратэстоўцы і крычаць: «Гэта наш горад». Мы здесь власть! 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 Ну, прямо сказать. Здесь власть! Мы здесь власть! Мы здесь власть! Мы здесь власть! Жыве! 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 Ну, Жыве Беларусь! Жыве! Жыве! А, вось. Вось гэтыя валанцёры раздаюць нейкія напіткі. Это отец Владимир Драбушевский, яго яшчэ зволілі падчас пандэміі. Ён выступаў за нейкія прафілактычныя меры у царкве і за гэта паплаціўся і быў зволены, а ён бацька шасцярых дзяцей. І зараз ён шукае сабе новую працу ўжо не святара, хаця да яго вельмі добра ставіліся прыхаджане і вельмі паважалі. Паглядзіце, як это выглядае з левага боку. Паглядзіце, з левага боку стаіць пратэстоўцы, так, і з правага боку стаяць некалькі, ну, где-то каля 6-7 міліцыянтаў. Сябры, мы знаходзімся, мы, напэўна, ўжо скончым нашу анлайн-трансляцыю. Мы знаходзімся ў Гомлі, а 2-й гадзіне з гэтага месца пачаўся марш свабоды. Зараз ужо прайшло 2,5 гадзіны, нават болей. І гэты марш пратэстоўцы такім колам абышлі ўсе цэнтральныя вуліцы горада, зайшлі на СІЗА номер 3 і вярнуліся да універмага, зноў адкуль яны стартавалі. І вот яны сталі такімі, як вы бачыце, выстраіліся, пашыхтаваліся такім чынам все, хто са сцягамі, і стаяць і прамаўляюць усялякія крычалкі. Тут знаходзяцца і міліцыянты, але яны нічога не робяць. Яны нічога не робяць, яны только за гэтым працэсам назіраюць, і вядзецца відэасъёмка. Па, ну, вельмі прыблізных падліках у гэтым маршы ўзяла ўдзел каля, ну, не ведаю сколько, каля 10 тысяч, мне падаецца, каля 10 тысяч чалавек, потому что натуральна, што не все дошли до гэтага месца, але міліцыя не супрацьдзейнічала пратэстоўцам, і увесь час пануе атмасфера з аднаго боку пратэста супраць несправядлівых выбараў і збіцця, гвалту дачыненні да мірных пратэстоўцаў, а з другого боку пануе атмасфера свята. Не пакідае адчування, што гэта свята. І людзі кажуць, што гэта свята яднання беларускай нацыі, гэта свята свабоды, гэта свята, ну, свята салідарнасці беларусаў, фармавання беларускай нацыі. Вось такія все, што сёння адбывалася ў Гомеле. Я яшчэ хочу ўсё ж таки нагадаць, што так, падчас такіх маршаў няма затрыманняў, але рэпрэсіўная машына не дрэмле, рэпрэсіўная машына не адпачывае, і магчыма, ўжо сёння, заўтра, паслязаўтра пачнуцца новыя затрыманні актывістаў, таму што ўжо ў гомельскім ізалятары знаходзяцца дзесяткі гомельскіх актывістаў, якім даюць адміністрацыйны арышт па абсалютна надуманым предлогам. Это Владимир Непомнящик зараз за кратамі, і Василь Полякоў, і Дмитрий Лукомскі, Святлана Нарскіна чакае там яшчэ суда. Вось такое адбываецца зараз у Гомелі, і яшчэ, конечно, да перамогі даволі далёка, як я это бачу. Ну, мы яшчэ апошні раз пройдзем паўз гэты шыхт і уже з вами канчаткова развітаемся. Як я ўжо сказала, вельмі шмат такіх сцёбных лозунгаў, вось «собачку», напрыклад, да? Потому что сторонники Лукашенко кажуць «за бацьку» крычаць, а вось пратэстоўцы сцібуцца з іх і крычаць «собачку». Вось. Ну і наогул сцёба хапае, такого гумару хапае, іроніі. Деньгами не отмоешь, рот деньгами не отмоешь, рот деньгами не отмоешь, рот деньгами не отмоешь. Ну вось мы бачым плакаты, з якімі стаяць пратэстоўцы. Мы вам іх паказваем, ужо не варта агучваць. Вось. Ну вось, сябры, такім чынам 3 гадзіны мы сканчаем нашу онлайн-трансляцыю, але, конечно, пратэст яшчэ не скончыўся. Я з вамі развітваюся. Ларыса Шчыракова, тэлеканал Белсат. Глядзіце нашы наступныя онлайн-трансляцыі і будзьце здаровы.